Слава Иисусу Христу! Сідайте, будь ласка, дорогие браты, сестры, сябры. Пошули только что приповесть про Божие володарство, про то, як чоловік-цар робив весілля своєму сину. І що з гэтага вийшло. Гэта приповесть у евангелиста Матвея, яна подобна на іншую приповесть, якую мы сустракаем у евангелиста Луки. Ёсць пэўная розніца, але мы нашу увагу звернем менавіта да гэтага сённяшняга варыянта, калі гэты пір весельны ладзіць менавіта цар, уладар для свайго сына. І вядома, каб зразумець гэтую прыпавесць, мы можам ужыць наступны ключ, менавіта ключ метафарычны. Гэта значыць, што кожная дэталь, кожны момант у гэтай прыпавесці адпавядаюць пэўнай рэчаіснасці іншай. Метафора, з'яўляецца метафора нейкай рэчаіснасці. Напрыклад, хто ж гэта такі цар-уладар, які робіць вяселле? Мы, канешне, разумеем, што гэта Бог. Робіць для свайго сына. Гэта значыць для каго? Для Ісуса Христа. І што гэта за вяселле, што гэта за пір вясельны? Гэта Божае валадарства. Божае валадарства. А хто гэтыя запрошаныя? Гэта, хутчэй, ужо алегарычнае, скажем так, пашырэнне, калі мы кажам усе. Але калі мы кажам менавіта пра дакладную метафору, то тут мова ідзе пра выбраны народ, пра тагачасных слухачоў, габрэяў. Да іх перадусім было звернута гэта прыпавесць. А хто ж тады тыя ліхія і добрыя, тыя, каго знайшлі слугі, каго паклікалі? Язычнікі, іншыя народы, правильно, слушна. Гэта метафарычны ключ, мы добра яго апанавалі, і нам сёння досыць проста зразумець. Але калі мы гэты ключ пашырым, скажам, што гэта не проста метафора, але алегорыя, тады мы сапраўды можам сказаць, што вось тыя пакліканыя, гэта мы ўсе. Кожны з нас робіць у сваім жыцці выбар. Прыйсці да Бога або не прыйсці. Што аб'ядноўвае ўсіх тых людзей, якія былі запрошаны, але не прыйшлі? Яны былі занадта самадастатковыя. Яны не адчувалі, не мелі патрэбы у тым, каб прыйсці да Бога. І гэтая прыпавесць, яна сканчваецца такім фрагментам. Некаторыя даследчыкі Евангелія лічаць, што гэта асобная прыпавесць. Гэта апошнія вершы, калі цар, увайшоўшы паглядзець на гасцей, убачыў чалавека не убранага ў вясельнае адзенне. І мы з вами таксама ведаем тлумачэнне таго, чаму гэты чалавек павінен быў быць адзеты ў весельнае адзенне. Некаторыя каментатары гавораць, што ў тыя часы высылалі гэтае адзенне. Другія каментатары сумняюцца, што гэта сапраўды было так. Бо людзі былі досыць бедныя, у іх была адна вопратка вельмі часта, всяго толькі. Мова ідзе пра тое, што трэба было памыцца, прычесацца і так дастойна выглядаць на гэтым вяселлі. І той чалавек, які прыйшоў на вяселле, не ў вясельныя вопраткі, як мы з вами чытаем, то вось ён не зрабіў гэтага мінімума. Ён не зрабіў нейкага мінімальнага высілка, каб дастойна сябе прадставіць на гэтым вяселлі. І сёння мы, чытаючы гэта, задаем сабе пытанне пра свой мінімальны высілак. Ці мы робім нейкі такі крок звычайны, просты, насустрач нашаму Господу у нашым штодзённым жыцці.
Што гэта за крок? Ён можа быць розны. Гэта можа быць нейкая наша сціплая, простая малітва. Гэта можа быць наше чытанне фрагменту Евангелія кожны дзень. Гэта можа быць нашы добрыя ўчынкі, дапамога, салідарнасць з іншымі людзьмі, якія патрабуюць нашай дапамогі. Хай Господ нас сапраўды натхняе і бласлаўляе вось гэтым сваім словам на добрыя ўчынкі, на гераічныя ўчынкі ў адносінах і да сябе, да пазнання Бога і да дапамогі бліжнім. Амінь.